Шклоўскі раён далучыўся да рэспубліканскага патрыятычнага праекту ў славу агульнай перамогі. Ва ўсіх кутках Шклоўшчыны прайшлі мітынгі ў памяць аб тых, хто абараняў родную зямлю ў гады Вялікай Адчыннай вайны. Адбыліся цырымоніі забора зямлі з памятных месцаў, дзе спачываюць людзі, якія аддалі свае жыцці ў славу агульнай перамогі. А 10 красавіка зямля змешчана ў адну капсулу і будзе перадана для закладкі ў храм-помнік у гонар усіх святых у Мінску. Падрабязнасці далей. На мінулым тыдні 10 красавіка ў рамках міжнароднай акцыі памяці ў славу агульнай перамогі прайшоў мітынг рэквіем. Падчас мерапрыемства каля мемарыяльнага комплексу «Памяць зямля», сабраная з 51 месца пахавання воінаў-партызан, якія загінулі ў баях з нямецка-фашысцкімі захопнікамі ў гады Вялікай Адчыннай вайны, змешчана ў одну капсулу. Канун 75-летия со дня Великой Победы школьниками, представителями общественных организаций Шкловской земли были посещены воинские захоронения, одиночные воинские захоронения, братские могилы. Была отобрана земля, и вся эта земля помещена в капсулу и будет передана в храм всех святых в городе Минске. Это мероприятие очень важно тем, что учит нас помнить уроки прошлого, помнить и чтить память тех, кто отдал свою жизнь для того, чтобы сегодня было над нами светлое небо. Усё гэта робіцца дзеля таго, каб захаваць гісторыю, таму што зямля, палітая крывёю паўшых, сімвалічны прах, святыня. Ва ўмовах, калі сыходзіць у нябыт старэйшае пакаленне, яна застаецца адзінай сведкай тых жудасных падзей. Каждый должен помнить подвиг наших предков, каждый должен знать эту победу, тем более сейчас, в это время, когда кто-то пытается переписать значимость этой победы, кто-то пытается повернуть историю вспять. Поэтому мы должны это помнить, мы должны это знать, передавать нашим детям, нашим внукам, нашему будущему поколению, чтобы они знали, какой ценой была завоевана эта победа. Ва ўрачысты дзень 9 мая 2020 года больш за 100 капсул з мемарыяльных месцаў Беларусі разам са спісам знішчанага мірнага насельніцтва, партызан і чырвонаармейцаў будуць змешчаны ў крыпту храма-помніка ў гонар усіх святых у Мінску. Такім чынам уз'яднаюцца ў народнай памяці усе, хто змагаўся за нашу свабоду ў розных кропках баявых дзеянняў Вялікай Адчыннай вайны.